Цяпер на сцэне тэатра ставяцца дэкарацыі. Гэта будзе марскі бераг, прынамсі ў Нарвегіі, на якім разыграецца драма «Жанчына мора». Часу да прэм'еры засталося няшмат, ідуць рэпетыцыі. Працэс также сложен, также увлекателен и также обнадеживающий. Как бы и за театр Могилева, и за, в принципе, белорусский театр. Как-то становится легче, когда участвуешь в подобных репетиционных процессах. Гэта першая рэпетыцыя, калі акцёры апранулі строі, прыгожыя і стыльныя, якія падкрэсліваюць вобразы. В образе мне любопытно. Да, хорошо, не знаю, сложно. Сцэны акцёрскімі строямі займалася літоўская тэатральная мастачка. Юрате Рачынскайта прыдумала птушыныя гнёзды паміж прыбярэжных валуноў, а людзі, яны як птушкі. Надеемся, что они взлетят. Так же, как бы каждая вот душа существующая как бы оживёт как бы свою, по-своему. И какой-то будет полёт наш общий. Надеемся, во всяком случае, на это. «Жанчына мора» – гэта прыгожая гісторыя. І нягледзячы на заморскія імёны персанажаў, яна датычыцца ўсіх, бо героі на сцэне будуць чэсна змагацца за сваё шчасце. У всіх ёсць стремленне к шчасцю, да? Все хочуць быць счаслівымі. І вот те персанажы, которые здесь, они тоже борются за то счастье, которое они представляют, что это счастье, да? И вот эта борьба, это устремление к нему, да, я думаю, что это самое прекрасное, самое правильное. Аднак насамрэч кожны можа адкрыць у гэтым спектаклі нешта для сябе. Да, я должна иметь право выбора. Бо для адных Генрик Ібсен напісаў, а Саулюс Варнес паставіў пра свабоду выбару, а для іншых пра каханне. Як прынамсі лічыць маскоўская актрыса, якая прыехала ў Магілёў для таго, каб сыграць сваю ролю «Жанчыны мора». Пьеса, конечно же, о любви, прежде всего. А любовь – это главная тема. Это главная тема и в литературе, и в других видах искусства, и в музыке, и в живописи. О любви. О любви и о выборе. Спектакль, дарэчы, будзе ісці не толькі на сцэне, але і ў глядацкай зале. Гэта будзе адзіная прастора – мора, неба і людзі. Прэм'ера 27 і 28 ліпеня. Ілона Іванова, Александр Тарасаў. Навіны рэгіёна.